Сябры, працягваем слухаць творы, якія з'явіліся ў выніку творчага супрацоўніцтва беларускага радыё з нацыянальным акадэмічным тэатрам імя Янкі Купалы. Наша ўвага сёння спыняецца на 1974 годзе, калі на галоўнай драматычнай сцэне краіны паставілі спектакль «Апошні шанс» паводле Васіля Быкава. Рэжысёрам выступіў Валерый Раеўскі. Мастацкае сцэнічнае рашэнне належала Барысу Гірлавану. Музыку да твора напісаў кампазітар Сергей Картэс. Валерый Раеўскі называў пастаноўку «Апошні шанс» дарагой для сябе. Паводле яго слоў, гэта быў цэласны спектакль, які зрабіў сваю справу. Вядома, псіхалагічная драма Васіля Быкава, прафесійна ўвасобленая на сцэне, не магла не зацікавіць супрацоўнікаў радыё, каб зрабіць твор даступным шырокаму слухачу па ўсёй рэспубліцы, зафіксаваць яго для наступных пакаленняў. Таму ў 1976, праз 2 гады пасля прэм'еры, з'явілася радыёверсія «Апошняга шанса». Рэжысёрам у радыёстудыі выступіла заслужаны работнік культуры Рэспублікі Беларусь Соф'я Гурыч. Дзеючыя асобы і выканаўцы. Паліна Івановна, народная артыстка Беларусі Марыя Захарэвіч. Захар, народны артыст Беларусі Мікалай Кірычэнка. Цясленка, народны артыст СССР Віктар Тарасаў. Гатоўчык, народны артыст СССР Геннадзь Аўсяннікаў. Мацей, народны артыст Беларусі Павел Кармунін. Юля, заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Ніна Піскарова. Дар'я, народная артыстка СССР Галіна Макарова. Зуеў, народны артыст Беларусі Валянцін Белахвосцік. Ксяндзоў, акцёр Анатоль Мазлоўскі. Будка, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Уладзімір Кудрэвіч. Маер, народны артыст СССР Леонід Рахленка. Бароўскі, акцёр Уладзімір Кін-Камінскі. Пяткін, акцёр Юрій Лясны. Божа! Якое няшчасце! І ў такі момант, у такі самы крытычны момант. Так, момант падабралі, што трэба. Горшага не прыдумаеш. Заснуць цёпленькіх. Наважылаў пачаў уцякаць у каноплі. 2 кулі ўсадзілі. Бедны Наважылаў. На фронте не забілі, у партызанах Бог асцярог, дык водзе падпільнавалі. Праклятыя. А Мацея, старасту з Падліпак, кажуць, сам Будка браў. Сусед суседа. Во як працуюць. Працуюць. Будка гэты родную маці гатовы задушыць. Хай толькі скамандуюць. Зверуга. І Юльку таксама. І Юльку. І кульгаву Гатоўчыка таксама. Ну і Зуева. І Зуева. Які правал. Такога яшчэ не было. І што хоць яны надумалі, што яны ведаюць? Чаму яны так пабралі і нашых, і старонніх быццам? А чорт іх ведае. А раптам гэта яшчэ не ўсё. А можа і астатнія на чарце? А? Ну, я думаю, мяне пакуль што не возьмуць. Я ж на немцаў працую. Без выхадных і святочных. Па тоне ў тыдзень даю на гэтай во разваліне. Хоць скрыпіць, Амеля. Ой, баюся, нядоўга яна ў цябе яшчэ праскрыпіць. Ну, хопіць! Калі што, чырвонага пеўня падстрапіла і ў лес. Я ў партызаны хачу. Ну, праклятая калымага! Цяпер ты закруцішся ці не? Чулі. Што рабіць будзем? Трэба разабрацца, Цясленка. У чым усё-такі справа? Можа, хто выдаў, або высачылі. І што ім наогул вядома? А чорт іх ведае. Але хапанулі здорава і настаўніка Пякарскага, і Зуева, і Юльку. Зноў жа чамусьці Дар'ю са старастам. Ну, Дар'ю зразумела. На яе ж участку эшалон спусцілі. Заложніца, значыць. Дапусцім. А Мацея старасту з Падліпак. Што ўдумалі, хрэн іх ведае. Можа, на вадакашцы засыпаліся? Бачыў Лукашова.
На водокачстве пакуль што ўсё ціха. Сказаў вынуць зарад, схаваць на які час. А может рвануть к чертовой матери? Хто рване? Хто? На Важылава ухлопалі. Зуеў, напэўна, і рвануў бы, але Зуеў сядзіць. Болей няма каму. Дык што ж, можа, пакуль не позна змывацца ўсім. А то ж пачнуць катаваць, дабівацца раптам, хто не вытрывае. На Зуева, думаю, спадзявацца можна. Зуеў не выдасць. Ось Юлька хіба маладая яшчэ. Дакапаюцца, не памілуюць. А цяпер нікога не мілуюць. Дык што ж рабіць? Дапусцім, мы пакуль што адседзімся, а яны. Хто? Ну, Юлька, Дар'я і іншыя. Ну, а іх павесяць або расстраляюць. Так што ж тады атрымліваецца? Іх будуць вешаць, а мы будзем глядзець? Што рабіць? Пагоняць і будзеш глядзець. Не адмовішся ж. Юлька, такая дзяўчынка. Вершы пісала. Гэта ж маці звар'яцей, адзіная дачушка. За чорт! Зуева не хапае. Без Зуева, як без рук. Всё ж былы вайсковец. Глядзі, як ён вясной гэтага ад'ютанта ўхлопаў. Так і не знайшлі ніякага следу. Следу не знайшлі, а 10 чалавек расстралялі. Страляюць і без таго кожны дзень. Вінаватых і невінаватых. Такі іх метад. Зуеў, вядома, страта. Бачылі б вы, як ён з пісталета б'е. Падкіне шапку. Хлоп! І дзіра. Не цэліцца наўскід. Господи, пра што гаворка? Але калі гіне ў баі салдат, адна справа. А калі забіваюць дзяўчынку, ці вось гэту мнагадзетную Дар'ю, другая. Да жудасці. Бесчалавечна. Уся вайна бесчалавечная. Але перш пра справу думаць трэба. А вайна за што? Не за чалавечнасць хіба? Кепска вы марксізм вучылі. Да ўжо як давялося. Паслухайце, а калі б там Бароўскі? Ну, быццам бы ўцёкі. Павёў бы іх на допыт. Стралянуў бы ўгару, а яны ўцеклі б. Прыдумаў. Іх жа на допыт са склепа па адным водзяць. Усіх не выйдзе. Усіх і думаць няма пра што. Але калі б Зуева сапраўды. Чаму Зуева? Ну, каго, Юльку? Або, можа, Дар'ю? А хоць бы і Дар'ю, а што? Ці ж вам не шкада? 4 ж дзяцей зноў жа праз нас папалася. Ну, гэта вы можаце зразумець. Шкада. Усіх шкада. Але ўсіх не ўратуеш. Твоя Дар'я праз плот не скоча. Ну, праз плот не скоча. Вось іменно, а Зуеў, напэўна, перамахне. Юлька таксама перамахне, на значок здавала. Значок! Значок? Слухай, Захар, трэба зараз жа звязацца з Бароўскім. Няхай паспрабуе вечарком альбо ўначы павядзе на допыт Зуева. А вось выгарыць. Чакайце. Трэба ўсё абгаварыць. Ну, чаму вы так катэгарычна Зуева? А я прапаную Юльку або Дар'ю. Ну, во яшчэ. У нас водокачка зрываецца, на Важылаву забіты. Хто яго можа замяніць? Хто? Ты? Ты умееш зарады рабіць, мініраваць і падрываць можаш? Ах, не. Я таксама не. А Зуеў можа. Ён спец. Не ведаю. Не ведаю.
Ох, наломаем мы дров, старшиня. Уже и так наломали. Теперь один выход. Вырвать с полиции и уводить у справу Зуева. Ты хіба я супраць Зуева? Дай Бог ему вырваться. Але справа не в тым, хто нам больш патрэбны ў данной ситуации. Я вось так ставлю пытанне. Хто мае больш права на паратунак? Маці 4 дзяцей? Падпольшчык дзед? Самаадданная дзяўчынка? Ці былы чырвонаармеец, які ўжо двойчы парушыў прысягу? Ну хто? Знов мне мораль. Право. Да что мне? Твое право. Мне трэба канчаць з водокачкой. Мы зрываем загад, уже 2 тыдні валэндаемся. Але я сам не могу. Мне люди патрэбны. Я ночи не сплюся, думаю, кто свой, кто чужий. На лбе ні у кого не написано. Зразумець трэба. А ты право, мораль. Так і ведала. Вузка глядзіцё. А для кіраўніка гэта супрацьпаказана. Як бы і горш не было, таварыш Цісленка. Не я себе выбирал кіраўнікі. Начальство поставило, что не так начальство и поправить. Так само, як и тебе, товарищ Полина Ивановна. Начальство далёка, а немцы вунь, у перавулачку. Ладно, ладно. Кончай говорильню. Давайте голосовать. Как по усіх правилах. Все ж я за Зуева. Ты за кого? Захар. Я? Раз трэба, дык трэба. Пэўна, я таксама за Зуева. Значится, большасць, Полина Ивановна, большасць. За Зуев. А Юлька, а Дар'я? Ну, коли уже решили, отступать не будем. Захар, бежи до Боровского. Добра. Перадай. Ратаваць Зуева. Зразумеў. Ну вось. Не сумела пераканаць. А праўда ж на маім баку. Ну, значит, подкачала она. Твоя правда. Не. Я чагось вам не сказала. Самага галоўнага. Забылася. Мабыць, мы да вайны мала паспелі наконт гэтага. Наконт чалавечнага. Вось Толстой і Дастаеўскі ў такіх справах усё да зубочка разумелі. Шкада, не надта цанілі іх, больш у іх недахопах капаліся. Ладно. Не будем бедовать по Толстому. Толстой нам теперь ничем не допоможет. Ну, справа ж не ў тым, што Толстой паможа ці не дапаможа. Але з Толстым у душы чалавек хоць і зробіць што-небудзь благое, дык хоць пасаромеецца. Не надто теперь яны саромеются. Вон, Ксензол, свояк твой. Так само наставником был. Институт скончил якраз по литературы. А гляди, за милую душу людей десятками гробить. Правильно, гробить. Конечно, адукацыя не гарантыя на чалавечнасць усё-таки. І ўсё-таки. Калі не культура, не адукацыя, не веды, так што ж тады? Што ж тады, ў канцы канцоў, нас людзьмі зробіць? Гэта, глядячы, якая культура, якая адукацыя. Іншая, наадварот, з чалавека жывёліну робіць. Я так разумею, чалавекам нарадзіцца трэба.
народіцца падлюгай. Ніякая яго культура не пройме. Яна да яго не прыстане. Послухайте, Тесленко, ну, калі Зоя уцячэ, астатніх жа, напэўна, расстраляюць. Магчыма. А што? Як жа так можна? Як жа вы так спакойна аб гэтым гаворыце? Трэба ж нешта рабіць! Будка! Трэба ж урэшце меру ведаць. Адзін допыт і ўсё. Ну нельга, нельга так, Будка, нельга. Так у нас до завтра нікога не застанецца. А вось Майер прыйдзе. Я ненаўмысна, ну, перагнуў крыху. Так ён жа, сволач, настаўнік гэты, агрызаецца. Я сваёй, он сваёй, ну, атрымаў. Пра справу трэба дбаць, толькі пра справу. А не старыя рахункі зводзяць. Вінаваты, геробар следчы. І спраўлюся. Ну, ты мне толькі Ваньку не валяй, Будка. Я сур'ёзна кажу. Лады. А хто ж наступны? Ну, пачакай жа ты. Майер прыйдзе, будзе відаць. У яго на гэты конт свае меркаванні. А наше дело маленькое. Кормит сыто, подать таксама не забаронено. А теперь еще медальку атрымаем. Все ж, здорово мы колупнули бандюков гэтых. У мястэчку калупнулі. А ў лесе што робіцца? Як бы яны нас адсюль не выкалупалі. Болей вешать трэба ксяндзоў. Меней паперы пісаць. Я б іх усіх без разбору да ямы. Аднак жа і гад ты, Будка. Бароўскі, ты мне дагаворышся? Будка! Я гад. А чаму я гад? Я парадак люблю. Сілу таксама. Во, храсіш храбет, каму ведаеш, якую сілу атрымаеш. Себе поважать пачынаеш. А што, это пры саветах было, это сядзі як мыша. І забыцца б далажыць Майеру, што оберпаліцай Будка арыштаваў свайго суседа, старасту вёскі. Ага, арыштаваў. А што, хай не знаецца, з кім не трэба, не положено з бандюкамі знацца, так чаго тут сумнявацца? Все по закону. А бомбу, правда, ён увалок? Адпіраецца гад. Але я з ім яшчэ пакалякаю. Ты пакалякаеш. Бароўскі, ідзі, глянь там. Майер прыйдзе, папярэдзіш. Слухай. Дык каго ж мы рэкамендаваць будзем? Майеру, агент. Што? Пры ім не хацеў гаварыць. Пры ім не варта. Правильно. Ненадзейны тып. Паўгода ў паліцыі яшчэ ніводнага не забіў. Сцеражэцца, падла. Вось именно. Ну давай, думай, тугадум. Пэўна, ў школе з двоечнікаў не вылезаў? У якой школе? У пачатковай, канешне. У сярэдняй наўрад ці ты вучыўся. Ну не ўсім жа універсітэты канчаць бальшавіцкія, як некаторыя. А што зробіш? Быў грэх. Ну вось што. Я буду рэкамендаваць шэфу Дар'ю. Усё ж
4 дзяцей. А дзеля дзяцей маці чаго толькі не зробіць, а? Можа, таго? Гатоўчыка? Ну што ж, можна і гатоўчыка. Прыехаў. Так. Душно. У нашей Германии ніколи не бывает так душно. Цагляныя сцены сельскіх коттеджаў захоўваюць прохладу, а тут драўляныя хаты, гэты прокляты ваш пыл. Просто пекло нейкае. Люди еще неяк прыстасоўваюцца, а бедная жывёліна зусім знемагае. Моя Тедди за целый день выпила полтаза воды и не съела ни одной котлеты. А мы ёй таго, вецярок ёй зробім. А? До речі, пан Ксензов, як правильно по-руску? Ёй зробім? Ці для яе зробім? І так, правильно, пан доктор. Дзіўная асаблівасць рускай мовы. Зусім по-рознаму і ўсё правильно. Ну, гэта, мабыць, у характары рускіх. У іх анархічны характар. А вы надта добра гаворыце па-руску, пан доктор. Лепш за некаторых рускіх. Да вашага ведама, пан Ксензов, доктор Майер нарадзіўся ў Расіі. Мне думаецца, я добра ведаю не толькі рускую мову, але і рускі народ. Аднак да справы. Виновники ўзрыву на чыгунцы арыштаваны? Арыштаваны, пан доктор, пачынаем допыты. А бомбу, што ляжала ля мястэчка, у якой 100 кілаграмаў узрыўчаткі, знайшлі? А можа, яна тут, пад гэтай падлогай? Не было часу. Я ўвесь час у ачапленні стаяў, я б знайшоў, хто яе схаваў. А обер-паліцай Будка арыштаваў свайго суседа, старасту вёскі, па справе адносна бомбы. Суседа? Так, суседа. Нават суседа? Это похвально, полицейский Будка. Рад стараться. А теперь я хочу почуть ваш доклад адносна агента для партизанскага отряда. Правялі аблаву, пан доктор. Ёсць кандыдатура. Жанчына, у якой 4 дзяцей. Рускія жанчыны, як вам вядома, вельмі прывязаны да сваіх дзяцей. Прыгожая. Не вельмі, калгасніцы. Наступная кандидатура. Наступная кандыдатура обер-паліцая Будкі. Наставник. Правда, здоровьем хиляк. А яшчэ хто? Яшчэ. Дзяўчына 18 год. Але гэта не падыдзе. Яна ў мяне ў школе вучылася, я яе добра ведаю. Яшчэ хто? Яшчэ. Гатоўчык. З вартаўнікоў на дарозе. Кульгавы толькі. Вы кепска працуеце, шановны філолог. Што для вас або вам зробяць гэтыя жанчыны? Расплачуцца і ўсё праваляць. Настаўнік, вядома, быў бы больш нам карысны. Але ж ён інтэлігент, хіляк, хлюпік, як кажа паліцейскі Будка. Ну, напэўна, інтэлектуал пачне разважаць маральна, немаральна, этычна, неэтычна. Праклятыя інтэлігенты, я іх надта добра ведаю. Я сам інтэлігент. Яны вораг нумар 2 для Германии. Запомните гэта, Ксензов. Запомню, пан доктор. А кто там еще у вас? Кто? Нават не ведаю, но яшчэ староста вёскі. Ён стары, 60 год. Ну, яшчэ кто? Яшчэ акружэнец адзін.
зарэгістраваны па прозвішчу Зуеў. Жыве ў прымаках, мае дзіця. Але гэта не гадзіцца, гэтага без следства вешаць трэба. А чаму? Ну, ён звязаны з лесам. З лесам? Не слізняк? О, не, наадварот, разумны і хітры. Бярем Зуева. Ну што ж, я не супраць, але... Вы не разумеете людей. Князя Васильевна такие потребны. Вы, напевно, человек с характером и с розумом. С таким мы хутко домовимся, и он одразу зразумеет, что ему выгодно. Його тільки треба поставити перед вибором. Або так, або гэтак. Розумієте? Ну, а покуль давайте гэтага, як його, готовчика. Слухаю, пан доктор. Готовчика знову біж. Будь яна проклята. Будь яна проклята, гэтая ўлада. Да чаго хоць яны дабіваюцца? А чорт іх ведае. У лес, кажуць, ідзі. Кажуць, агентам будзеш. Ну які ж я агент? У мяне во. Ага. Ах, вось яно што. Схапілі, аддубасілі. За што? Што я ім зрабіў? Дарогу не ўпільнаваў. Так што я мог без зброі? Ну, хоць якая справядлівасць у іх ёсць. Якая справядлівасць? Гэта фашызм. А ўсё-такі, ну несправядлівасць, так хоць бы парадак які. Правілы нейкія. Людзі яны ці звяры. Горш за звяроў. Звяры забіваюць ад голаду або з мэтай самаабароны. А гэтыя у мэтах сваіх шалёных ідэй. Ды чорт бы іх пабраў, гэтыя праклятыя ідэі. Калі б не было на свеце гэтых ідэй, не было б і такога кровапраліцця. Так нельга разважаць. Ідэі розныя бываюць. Розныя, і ўсе супраць нас. Колькі мы ўжо напакутваліся праз гэтыя ідэі. А людзям хіба ідэі патрэбныя? Ім жыць трэба, хлеб есці ды дзяцей гадаваць. Ох, каб гэта было магчыма. А то вон як 25 год, дак вайна. Адна скончыцца, другая пачынаецца. А жыць і няма калі. Праўда, і няма калі. Я вон ніколі нічога ні з кім. Выгналі дарогу пільнаваць. Пільнаваў усё як належаць. А калі там узарвалі дзедак, пры чым тут я? Да і наогул, што я магу зрабіць з тымі партызанамі? Я іх і ў вочы не бачыла. Сидела і сидела на траўцы, пасля задрымала крыху. І дзе яны прыйшлі, я не бачыла, ей-богу. Толькі чую, як вухне, як пыхне, быццам канец свету настаў. Я з насыпу, што было духу дамоў. А дома і ўзялі. Вось таму і ўзялі. Выбух, кажуць, на тваім участку быў. Душы я ведаю гэтыя участкі. Я і сапраўды ні ў чым не вінаваты. І выбух той не на маім, на суседнім участку. Нехай бы там вінаватых і шукалі. А яшчэ кажуць, павесім. І б'юць. Не, трэба нешта прыдумаць. Трэба маўчаць. Маўчаць. Нічога ім не адказваць, ні ў чым не прызнавацца. Всё проста, як вы не разумееце. Яны хочуць паставіць нас на калені. Мы супраціўляемся. Але ж з намі ідэя. Ідэя вызвалення. А кожная вялікая ідэя дорага абыходзіцца. За яе трэба заплаціць крывёй. Почитайте гісторыю, на жаль, так было заўсёды. Постой! Зноў, значыцца, ідэя? Да не хачу я проліваць кроў ні за якія ідэі. Хай яны хоць мёдам мазаныя. Што я, мясны бычок ці што? Я чалавек. Чалавек! Дзіўны, аднак, вы чалавек. Да ўжо які ёсць. Яна, мабыць, гаворыць праўду. Якую праўду? У чым яе праўда? Выходзіць правільна, што нас сюды пасадзілі і заўтра павесяць? Ідэі, ідэі! Гэта праклятыя палітыкі падапрыдумвалі сабе на патрэбу розных ідэй. Хітрыя, самі гавораць ідэі, а думаюць штаны. Яшчэ каб смачна пажраць.
И каб іншыя іх поважали. Не гарачыся. А я не гарачуся. Я просто человек, то я говорю, что думаю. Потому что у меня семья, дети. Я нікога не зачаплю, але і мяне, будь ласкавы, не чапай. Ой, чапай, не чапай, усё роўна яны з цябе душу вынуць. А чему бы не вынуть? Господи. Ось, прибрать сказали. Каб было чисто, як у царкве. Немцы дуже чистиню поважають. Культурная нация. Начальство глядеть буде. Трэба, каб было чисто. А то ж мяне ў звальненне не пусцяць. А мне бульбачку акучыць трэба. Все ў дзярэўні пакучвалі, а моя лебедой зарастае. Ды да таго ж і маці хворая. Дайте я. Харитон, які д'ябал тебе ў гэтую паліцыю цягнуў? Быў чалавек як чалавек. А д'ябал і ўцягнуў Дар'я. Нашы вернуцца. Па галоўцы не вось не пагладзіць. Не пагладзяць, факт. І гэты не гладзяць. Все расстраляць збіраюцца. І тыя. Ты не чуў, што там у паліцыі пра нас гавораць? Чуў крайком вуха. Кажуць, з тымі, што цягнік не ўкаравулілі, дык нешта рабіць будуць. Боже мой. Ну і з тымі, што з лесам звязаліся таксама. Пяткін! Боже. А ты б не памог нам трошкі? Пасля гэта табе залічыцца. А што? У адно месца збегаць. Тут, у мястэчку, недалёка. Не, гэтага я не магу павесіць. Я думаў, можа, вадзіцы прынесці, ці падсцілачкі свежай. Гэта калі ласка. Сволач ты, Пяткін. Сволач, канешне. Так што звиняйте. Які ж вы, аднак, хоць бы на копейку годнасці. Эх, девушка, добра табе гаварыць. Пабыла б ты ў маёй скуры, калі цябе і свае за чалавека не прызнаюць і гэтае. І правильно робяць. За что ж тебе, Харитон, человеком признавать? Ты человек хіба? Ты ж Иуда. Гэта ты правильно. Иуда. Вось гляджу я на вас. І все думаю. Вы тут сядзіце, гаворыце, а там вісельню ставяць. Боже, боже мой. Боже, што ён гаворыць? Ну, доседзеліся. Дофіласофствоваліся. Трэба ўцякаць. Гэта адзіны выхад, цётка. Другога не будзе. Дед, інакш заўтра павесяць усіх без суда, без следства. Юлька, трэба рызыкнуць. Галоўнае з гэтага склепа вырвацца. Думаешь, гэта лёгка. Цябе як завуць? Гатоўчык, ну. Вось ты, шыбка гарачы. Чаму я гарачы? Я ж бязвінна прападаць не хачу. Гэта адразу відна, што безвінны. Ну, ей-богу, жыву ціха, як мыша. Ні з кім нічога. З братам, ведаеш, перастаў страчацца. Але ж яны ўсё роўна не вераць. Не вераць. Значыць, адзін выхад. Уцякаць. Да я не супраць, але калі б можна было. Тым ж ты і справа, што нельга. Дарма ты трывожыш людзей, нічога не выйдзе. Подумайте, як жа быць? Уся наша надзея толькі на саміх сябе. Хто ж яшчэ нас вырутае? Толькі самі. Галоўнае дзейнічаць разам і дружна. І хутка! 5 секунд, і ўсё павінна быць скончана. Да, пасля. Хто куды? А калі не удастся? Калі не удастся. Што ж, заўтра павесіць. Хрась, пазванкі, гатова. Ладно, хопіць. Трэба наважыцца. Добра, значит так. Начиняются двери. И ты, Гатовчик, ось тут у меня трохи махорки. Тримай! Одразу ему у очі.
Я вырываю зброю. Штосьці не тое, не тое, не тое. О, я не ведаю, что тады тое, кажи ты, мы послухаем. Ты слухай, дед. Здаецца, товарищ дело говорит. Пустое ты затеваешь, товарищ. Як гэта пустое? Ну, ясна, справа пустое. Ну, ты, може, выскочишь, а іншыя? Іншы таксама, хто не прозявае. А хто прозявае? Дык што ж? Ну, ось Дар'я, куды яна уцячэ, ды і кульгава таксама. Ну, дзяўчынка можа выскочыць. А ты? Куды мне бегчы? Я ўжо абегаў сваё. Ну і дарма. Ужо заныў, заплакаў. Пустое. Што ж тады? На шипенице висеть не пустое. Ты як, Юлька? Я за. Добра. Тетка, ты? Тетка, гляди, яшчэ дзяцей пашчасціць убачыць. А так усё, амба. А так амба. Трэба рызыкнуць. І зараз, хай пацямнее. Вы заўважылі? Сюды по адным ходзяць. А з адным мы управімся. Сюды по адным, а там яшчэ вартавы. А то! Не хочаш, ты перастань каркаць. А то, можа, яшчэ немцам дакажаш, што мы тут дамаўляемся. Я не доказывал, калі старостом был. А теперь не такі чалавек. Так што ж ты прапануеш? Завтра дружно топать на шибеницу? Куды денешься? Поведуть, потопаешь. Ну, ведаешь, это ты топай, а нам яшчэ жить хочется. Ох, кому не хочется? Ты думаешь, коли я стары, так жить расхотел? Але что рабіць, коли не выпадае? Тут ужо не про жыццё, про смерть трэба подумать. Каб не опаганіцца перед концом. Тады что ж, будем подыхать? Надто ты спрытны, товарышок. Нядобра гэта. Дарма ты, дед, так на товарища кажешь. Товарищ про артельную справу клопотится, а ты супротив. Не хочешь, помолчи хоть. Ладно, даволі с ним. Ты як? Готовчик? Готов. Зуев, на выход! Холера. Покуль торговалися. Наступным потрактоваться! Готовчику! Ну, жди! Ой, божечка, яны ж іх заб'юць. Страшно. Страшно. Страх. Якое гэта праклятае пачуццё. Напэўна, няма горшага ў чалавеку, чым яго страх. Правда, Юлечка? Ты так ужо ў годах, Дар'я, сваё пажыла. Якіх дзяцей нараджала? А яна во маладзенькая да прыгоженькая, ёй горш будзе. Ды не за сябе я, за дзяцей. Каб жа я была адна, я бы не гаравала. Няхай бы забівалі. А то, як падумаю, мяне тут мыкаюць, а дзетачкі мае слязьмі заліваюцца. Меншенькая ўсё не здаровіцца. Ды Ванечка такі яшчэ бесталковы. Хіба ж ён дагледзіць? Ён же і коровку падаіць не ўмее. Ранечкай спіць ніяк не дабудзешся. І так і гэтак буджу. Щас, скажа мамачка, щас устану. І спіць, спіць. Ну, ведома, малец. Расце ў сне, ну і спіць. А я ўсё про мамочку думаю. Колькі ёй цяпер дастанецца? Я ж такая дура была, капрызлівая ды разборлівая. Яна, бачу, на шматкі разрываецца. А я прыстала туфлікі купіць.
моя мамулечка. Мамочка наплачется горькими слезами. Я допиту боюсь. Боюсь, як бить будуть. Эх, дочушка, биттё не самое страшное. Есть еще страшнейшее. Нехай меня б'ють. Нехай б'ють. Хай на горки яблок соб'ють. Аби каб выпустили. Каб деток своих побачить. Господи! Господи! А може, яны яшчэ раз выпусцяць, а? Не, тетка, не выпустить. Тому правильно каже Зую. Треба наважиться. Каб был які шанец, чаму б не наважиться? Але подумай, хіба магчыма плот навокал да вартавыя. Вартовые, конвоиры, полицаи, все не важно. Што ж тады, по-твоему, важно? Важно? Важны во гэты апошні наш шанец. Або вырвацца з гэтага склепа, або чорт з ім, хоць не дарма загінуць. А то што ж, так і будзем, як бараны, плесціся на шыбеніцу. Ім толькі гэтага і трэба, каб усе баяліся. А мы не спалохаемся, мы кинемся ў бойку, хай загінем. Для іншых прыкладам будем. Вы разумееце, люди даведаюцца, гаварыць пачнуць, будуць расказваць, іншыя спрабаваць будуць. Можа, каму-нікаму пашанцуе. Можа, хто-ніхто ўратуецца. Таму трэба наважыцца, нават калі ніякіх шансаў. Гэта не ксяндзоў у школе навучаў цябе часам. Вучыў, а як жа? Літаратуру выкладаў. Бывало, ўсё мне пяцёркі ставіў. А цяпер вешаць будзе. Так, сапраўды, як усё мяняецца. А ўсё таму, што Бога ў душы не маюць. Думаюць, што грамот усё заменіць. Не, Бога нішто не заменіць. Хіба што д'ябал, ён заўжды ў Бога намеснікам ходзіць. Ох, каб цяпер цагаліна якая ці камень. Памажы, Божа. Божечка, ці ж я не носила тебе ў душы сваёй? Ці не берагла твоё светлае імечка? Памажы, скажы, як мне быць? Детки, як вы там? Памажы, Господи! Значит, Зою, вы згодны со мной, что каждый человек мае право жить. Это только дурни и рвутся хутчэй померти там за родиму, за идею, это не мае значения. Нормальный, здоровый человек повинен хотеть жить. Особливо, коли у его семья. Сідайте. У вас семья великая? Не сказать, как великая. Жонка и дитя. Дитя, жонка молодая, пригожая жонка. Ну что может быть лепше? Это добре, что мы у час похопились и попередили помылку. Якую помылку? Ну як, вас не виноватого и повесили. Остатніх, вядома, заслужено, а вас за что? Я и сапраўды ни при чем могу доказать. Мне доказов не треба. Я вам верю. Дякую. Так, так вот что, Зою, мы вас отпустим. Будете жить со своей семьей. Дом справный? Не дужа. Дах у одном месте протекая, да и подрубу не шкодила б новую. Ты с тестем живешь? С тестем. И теща, и еще братовая. Ох, тесновато, тесновато, тесновато.
там. Эх, ну, вось што, Зуеў, перайдзеш у падліпкі, зоймеш дом старосты. Яму ўжо не спатрэбіцца. І калі... ты кім быў у арміі? У арміі? Старшына. У артзабеспячэнні. Старшына? Старшына. Гэта унтэр-афіцэр. Унтэр-афіцэр? Сидите. Вот что, Зуеў, послухайте, а чаму б вам не перайсці да нас? Магчымасці самыя неабмежаваныя. Не думалі? Думаў. Але жонка, ведаеце... А гэтыя жонкі баіцца, шкадуе. Я разумею, ва ўсіх у нас жонкі і дзеці. Але вы павінны зразумець, Зуеў, што адбываюцца вялікія гістарычныя падзеі, перакройваюцца лёсы цэлых народаў наогул, ну і кожнага чалавека паасобку. І той, хто зараз празявае, назаўсёды застанецца з носам. І не толькі ён, але яго дзеці, унукі і нават праўнукі. Так што тут, як кажуць рускія, або пан, або прапаў. Разумееце? Ну, вось што, Зоя, мы вас накіруем у лес да партызанаў. Часова, вядома, часова. А потым перайдзеце ў паліцыю. Згодны? Я... Разумееце, неяк усё гэта адразу. Вот мне подумать. Правильно, подумайте, только недолго думайте. Но вы же сами разумеете, что мы берем не усіх, а только тых, кто пришел до нас у тяжкий час. Ён увогуле малайчына, ён у час падняў руки. Ці не так, Зуеў? Так. Только я... Мне падрабязнасці не трэба. Мне наплевать, кем ты был ранее. Коммунист, атеист, активист. Это не мае значения. И потом мы предоставляем вам необмежованную уладу над мясцовыми людьми. Разумеете? Вы отчуваете? У вас есть... Вы отчуваете, что такое безмежная улада над людьми? У вас есть такое почуттё? Я не ведаю. Ах, мабуть, все русские с комплексами. Почуттё улады, это ж... Ну, гэта, мабуть, сугубо нямецкае пачуццё. Не, чаму? Я таксама часам, ей-богу, адчуваю. Адчуваеце? Адчуваеце? Ну што ж, паліцэйскі будка, вось вы і набліжаецеся да германскай нардычнай расы. Ну, так як, Зою, згаджаемся, а? Я згодны. Вот, ну, только б мне подумать. Думайте до 10 годин вечера. Идите. Але, пан майор... Идите. Ну, як, ксяндзо? Выдатна, пан доктор. Вось именно. Вы запомните раз и назаўсёды, ксяндзо, что хлюпики не патрэбны. Патрэбны люди, нехай хитроватые, нехай туповатые, але каб хотели жить, и жить вельмі добра. Человека заўсёды трэба поставить перед элементарным выбором, асабліва, калі гэта выбор паміж жыццём і смерцю. Разумеете, ксяндзо? Так, пан доктор. Ну вот. Зашейте ему в гимнастерку шифр и накируйте в лес. А коли что, ну так там выкрые его мой агент.
Захар. Ты чуешь? Чую. Яшчэ не глухі. Да кинь ты, да чертовой матери гэтые жорны. Бежи за Полиной. Живо! Добра, я курень! Боровский. А ты правильно все зразумеў. Не блытаеш чего? Ай, ну что тут блытать? Ясно, як божий день. А можа, гэта толькі ягоны ход? Ну, хітрасць такая. Ну якая хитрасць? Яны яго яўна вярбуюць з поспехам. А калі ён іх ашукае? У іх заложнікі, жонка і дзіця. Без заложнікаў яны не пачыналі б гэты гарод гарадзіць. Я іх ведаю. Заложнікі, гэта вядома. Гэта іх сістэма. А калі ты ўначы выпусціш усіх са склепа і напралом, была не была, а? Не выйдзе. Для ганка вартавы, для ворот другі. За плотам патрулі. Усіх перастраляюць і ўсё. Мабыць, перастраляюць. Чорт! Галоўнае, час страчаны. Праз 2 гадзіны я буду змяняцца, а тады ўжо кропка, ўсё! За гэты час могуць нікога не выклікаць. Могуць. І не выклікаць. О, Ось, дядька Тесленко, прыйшлі. ну, Полина, можешь меня карать. Твоя правда. Ды мала радасці, што моя праўда. Лепш бы я памылілася. На вялікі жаль ты не памылілася. Падобна на тое, што ён сволач. Паслухайце, я мог бы застрэліць гэтага Зуева, а? Ды ну, пачакаем. Што прыдумаць? Так недарэчна ўсё атрымалася. Я, вядома, невялікі знаўца чалавечай душы, але нейкае адчуванне маю. Сэрцам адчула. Твоя правда, твоя. Ты разумныя кніжкі чытала, а я всё жыццё жывёлай займаўся. Сап, яшчур, прывіўкі, ацёлы. Дарагі Тесленко, все-таки вам, мужикам, прасцей. Вы гэту вайну головой больше, логикой адчуваеце. А мы, вы, жанчыны, пачуццём. Вось адчуваю, што не павінна ж так быць, не па-людску гэта. Ой, Господи. Я лепш бы сама ў тую камеру села, чым вырашаць такое. Паслухайце, мне можна ісці, а то я адпрасіўся тут павячэраць. Ну, пачакай, хвілінку пачакай. Да я не магу больш! Ну, ладно. Я ведаю, што зрабіць. Я зраблю. Але гэта ўжо самы апошні сродак. Сянзоў там? Там? Дзе ж яму быць? А доктар гэты нямецкі? Як калі? Прыходзіць, выходзіць. Ты вось што, як ён выйдзе, дай знак. Ну, выкінь палку яку на сцежку, ці сам выйдзі. Зраблю. А навошта? Можна запытаць? Пасля даведаешся, зараз ідзі. Ладно. Что ты надумала? Ладно. Всё, кропка. Я паспрабую. Я з ім пагутару па-сваяцку. С Ксянзовым? Ну что ж. Я з ім па-харошаму. Як са сваяком. Ну, няўжо ён такая сволач? Разам з намі рос, вучыўся. На уроках расказваў пра Бруна, Кампанеллу. На сходах выступаў, дзеткам піянерскія гальштукі завязваў.
Адукаваны ж чалавек. Не можа быць. Поль, Полина, ты не принаражен. Коли что, не поминай лихом. Ладно. А може, і я з ёй? Дзеля страхоўкі. А, дядька Тесленко? Хоть бы Юльку вызволить. Переживаю я за яе. У тебя что с ёй каханне? Да не, ніякае не каханне. Просто, але яны у меня за Юльку поплатятся. Я их душой, духом одним не выношу. Усіх. І немцаў, і асабліва бобікаў гэтых продажных. Ну, и Полина. Хороший человек. А може і нічога. Може обидеться. Пан цензур, там вас пытаются. Ну, кто там? Ваша своячка. Полина? Черт! Черт, только ей не хапало. Ну вот что, скажи мне, мамине. Так я уже сказал, что вы тут. Ну, притрымай язык, Боровский! Ладно. Упусти. На 5 хвилин. Ага. Добрый вечер, Степан. Привитание. Я да тебе ненадолго, я ведаю, ты человек занятый. Ну, добре, ты сядай, табурет або кресло. Сядай. Як вы там живете? Ну, про гэта могла и дома спытацца. Дома незручно, ведаешь. Да. С сестрой все ніяк не памірыцеся. Пора б ужо. С сестрой мне тяжко помириться. Я ведаю. Характар. Може и характер. У сваяка, значить, характар іншы, так лічиш? Ну, все ж сваяк мужчына. Апрача характара павінен яшчэ і розум мець. Каб за сябе і за жонку думаць. Ну, что ж. Допустим. Ну и что? Степан, ты не боишься часом? Тебе сумление не мучить? Кольки ты забил? Особисто. Я думал, ты спочатку про сестру запытаешься. Хутка раджать будзе? Або сестра тебе мало цікавіць? Мяне многое цікавіць. Але сперша адкажы маё пытанне. Тут, дорогая моя, я задаю пытанне. А ты, хто сидзець на гэтым табурете, павінны толькі адказваць. Вось так. Зразумела. І ўсё-такі, Степан, колькі ты забіў асабіста? Зрэшты, табе як блізка радні магу і адказаць. Трох. Не болей? Трох, не болей. Болей не здолеў. Следчая праца, ведаеш, з прэс-канцеляршчына на выездах бывае рэдка. Так што, задавальняе тебе моя
справаздача? Амаль што. Хаця тых, хто цябе дапытае пасля, яна не вельмі задаволіць. Хто ж мяне пасля дапытае? Ці не былы тутэйшы прокурор Сівак? А хоць бы і Сівак, а што? Ты за Москву уцёк. Твой Сівак, вось што. Слухай, Сцяпан, скажы, ну чым цябе не задавальнялі саветы? Чаму ж не задавальнялі? Я ж не які-небудзь там лішэнец альбо вораг народа. Паходжаннем таксама не з чужога класа. Як табе вядома, інстытут скончыў, завучам працаваў. Кватэрку нажыў, сама ведаеш якую, сад, гарод. Так што, як кажуць, поўны ажур. А ты не думаў, што дарога да Масквы 2 канцы мая? А што, калі савецкая сіла акажацца дужэй, тады як? А вось гэта немагчыма. Не ўдалася гатункам. Зараз у свеце існуе толькі германская сіла. І я жыўся з ёю. У яе нават мулкаватых абдымках мне наогул спакойна. Таму зараз у маёй душы поўная яснасць і гармонія. Гэта цябе дапікаюць сумненні, бо твае пераконанні бурацца, ты безабаронна. Памыляешся. Мае пераконанні не бурацца. Ось мае ў адрозненне ад тваіх не падуладны ніякай сіле, нават германскай. На чым жа яны у цябе аснованы такія непадуладныя? Усяго толькі на вернасці свайму народу. Паліна, гэта ж стары аргумент усіх дэмагогаў. Па-першае, адкуль табе вядома, з кім народ? З рускімі, з немцамі? Ты што, робіш яму апытанні? 300 чалавек у мястэчку – гэта яшчэ не народ. Па-другое, народ. Ён не такі дурань, як некаторым здаецца. Ён добра адчувае і беспамылкова выбірае, з кім яму быць. З кім жа, па-твойму? З тым, хто перамагае, з пераможцы, як жа інакш. Паліна, ты прыйшла мяне агітаваць? Не. Не агітаваць. Я прыйшла прад'явіць табе ультыматум. Ультыматум? Ну што ж, ну давай, шпар, я паслухаю. Ультыматум раённага антыфашысцкага камітэта. Гэтай жа ноччу усіх арыштаваных пераправіць у лес. Самому таксама. Там цябе яшчэ прымуць. Мінулае дадуць магчымасць загладзіць справамі. Ну што ж, гэта сапраўды ультыматум. Ведаеш, ніколі ў жыцці не чуў такі ультыматум. А што, калі я яго не прыму? Прымеш. Паслухай, Паліна, а ты часам за сябе не баішся? Зараз мне варта толькі свіснуць, і ты апынешся ў камеры, побач з сваімі супольнікамі, за якіх прыйшла хадайнічаць. Маіх супольнікаў тут няма. Мае супольнікі на волі. А тыя, каго вы вярбуеце, гэта ўжо не супольнікі. А ты пра каго? Ты ведаеш пра каго? Пра Зуева. Вось як. Значыць, вам гэта вядома. Нам усё вядома. Ну што ж, зрэшты, гэта не так ужо і важна. Ну так Зуеў раскалоўся. Сволач. Нічога для нас падыдзе, для невялікага задання, потым пабачым. Слухай, Сцяпан, а чаму ты ўсё мне гаворыш гэта так адкрыта? А ты не здагадваешся, Поля? Здагадваюся, але ты не зробіш гэтага. А што мне застаецца, Поля? Якія ж вы ўсе сволачы.
Якія падонкі! Свет не бачыў такіх падонкаў! Чаму мы падонкі? Чаму падонкі? Мы нават вельмі інтэлігентныя людзі. Обер-лейтенант Майер, напрыклад, доктар філалогіі. Я таксама з вышэйшай адукацыяй. Ты Іуда з вышэйшай адукацыяй. Дура, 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 дура! Дура, гэты Іуда аберагаў цябе цэлы год. Ты думаешь, я не ведаю, чым ты займаешься? А ты сама ведаеш, што будка па тваіх пятах ходзіць. І толькі дзякуючы мне ты яшчэ існуеш на гэтым свеце. Сястру не хацелася трывожыць. У палажэнні ўсё ж. І вось гэта твоя удзячнасць. Что тут такое? У чым справа? І хто гэта прыгожая жанчына? А? І чаму яна прыйшла да вас, пан Ксензо? Хто яна такая? Я прыйшла для размовы са сваяком. О, яна ваша сваячка, Ксензо? Ну так, пан доктор, гэта жончына-сястра. Жончына-сястра, так разумею. І чым яна займаецца? Я настаўніца. Ах, настаўніца? Ксензо, дык яна яшчэ і ваша калега? Так, пан доктор. Так, на жаль. На жаль? А чаму на жаль? Послухайте, доктор, з Зуевым не атрымаецца. А чаму не атрымаецца? Ім ужо ўсё вядома. Каму ім? Ім з лесу. А яна што, з лесу? Я не з лесу, я з мястэчка. Прыйшла з патрабаваннем вызваліць арыштаваных. Пагражае ультыматумам падпольнага камітэта. Мне асабіста! Люга! Сволач! Аддае! А ты наогул жывёліна. Недачалавек ты. Зараза! Спокойно, спокойно! Спокойно! Будка. Ось як. Наставница. Ну что ж, возьмите ее будкой, поговорите як след, только не надо старайтесь, мы с ее еще поговорим. Век! Быстро! Вось какие у вас наставники. Мы ж завтра ее повесим. Я ж вам говорил, Майер, что з Зуевым не атрымаецца. Вось не атрымалось. А с кем атрымаецца? Назовите мне того, с кем атрымаецца. Ну! Вы дрынь, вы паскуда, а не полицию. Вас трэба повесить замест тых, что в склепе сидят. Я готов. Готовы? Готовы? Гэту вашу своячку, перш чым повесить, я прымушу постоять на коленях. О, не, доктор, яна не стане. Не стане? А вот вы стали. А что зробишь? Ага, что зробишь? Что зробишь? Лепш жить на коленях, чим померти стоячи. Старая истина. Не стане. Не стане. У вас есть что выпить? Не стане. До 1936 года я так само старался стоять на ногах. Был паршивым интеллигентом, захоплялся славянской филологией, друковал некие артикульчики,
Адным словом, не спяшаўся за вялікім нацыянал-сацыялізмам. Але хутка зразумеў, што зрабіў вялікую памылку і што мне яе не даруюць. І сапраўды не даравалі. Чаму я тут, у гэтым богам забытым кутку, у той час, калі мае бездарныя калегі ходзяць у чынах? Потому што я спазніўся стаць на калені. Вот, разумееце, ксяндзо? Я ехаў сюды на 2-3 тыдні, а сяджу тут больш за паўгода. А я хочу жыць, вы разумееце, жыць, а не гінуць у акопах. Таму я павінен знішчыць тут увесь гэты партызанскі атрад і всю гэту падпольную банду. Разумееце, ксяндзо? Зразумеў. Абсалютна ўсё. Нават больш. Я знайшоў у нашых лёсах і біяграфіях многа агульнага. У мяне ўсё пачалося з таго, што мяне не прынялі ў партыю. Бальшавіцкую, вядома. Но я чалавек ганарысты і затаіў крыўду. Таму што, самі ведаеце, для беспартыйнага немагчыма ніякая кар'ера. Так. Абмежаваны ўсе магчымасці. Гэта я разумею. А ўсё ж такі Зуева я пашлю у лес. Божачка, Пресвятая Маці Багародзіца, ты ж казаў, дык я ўжо надумалася. Мы готовы на ўсё. Мы ўсё зробім, толькі б вырвацца адсюль. Як жа так? Пабойся Бога. Выходзіць, ашуканства нейкае. Ніякага шуканства. Все просто. Тады ў чым справа? Растлумачыце? Я ж вам і гавару, не прабіцца ніяк скрозь вартавыя ўзмоцненая ахова. О, як? Значыць, узмоцнілі. Раней жа 2 вартавых было ля склепы ў варотах. А цяпер процьма. О, як? Божа, дык няўжо ж нічога не выйдзе? Значыць, не выйдзе. Не. Штосьці не тое ты кажаш. Штосьці не так. Ведама, шанец наш невялікі, але ж апошні. Вы ж самі сказалі. Ну, гаварыў, але во паглядзеў і сапраўды бачу. Пустая справа. Значыць, гінуць на шыбеніцы? Што зробіш? Не. Не, штосьці не тое вы гаворыце. Штосьці не так. Трэба паспрабаваць, нават калі ніякіх шансаў. Якога д'ябла спрабаваць? Это што табе, жартачкі? Яны ж адразу нас і прыкончаць. О, я ж казаў, пустая справа. Сілы у нас мала. Ужо спалохаліся. Да я не спалохаўся. Ужо адступаеце. Я не спалохаўся, дачушка. Я як усе, як вырашым, так і будзе. Але ж во мала нас. І гатоўчыка няма. А гатоўчыка не будзе. Як? Запраціўіўся і прапаў. Гатоў ужо ваш гатоўчык. Божачка. Я не мясны бычок, я человек! Человек! Нехай усё роўна, мы павінны! Мы павінны! То што ты крычыш, павінны, павінны? Нікому мы не павінны. Ты лепш падумай. Ну, выскачым мы адсюль. Ну, вядома, не ўсе, ну, можа, я, ты. Астатнія. Дед, куды яму уцекаць? Цётцы таксама. Іх жа адразу і прыкончыць, точно. Уже ім пэўна канец, амба. А так можа і адпусціць. Мала ли што грозіцца. Віны ж за намі ніякай. А так пэўная смерць у гэтым склепе. Ты просто боишься. Ты спалохаўся. Але ж гэтыя ўцёкі твоя ідэя, а цяпер ты ад яе адступаешся. Я не адступаюся, я, калі ласка. Я, можа, спрытнейшы за вас усіх, я, можа, і вырвуся. Але што з вамі будзе? Вас жа да раніцы закатуюць, пазабіваюць. А я не хачу, каб праз мяне гінулі. Гэта правільна. Гэта ён добра гаворыць. Але ж нельга аднаму. Грэх будзе вялікі на душы, калі ён толькі сам уратуецца. Падобна, аднак гэты грэх яго не надта палохае. Штосьці іншае ў яго ў задуме. Менш балбачы пра мяне, пра сябе падумай. Будзеш такая дурніца,
Хутка з жыццём развітаешся. Божачкі, калі б я ведала, што гэтым скончыцца. Усё кепскае на вайне ад страху, а ў мірны час ад разліку. Я нагледзеўся, ведаю. Яшчэ, мабыць, ніколі не трэба спадзявацца на лепшае. Лепш на горшае. Тады трошачкі лепшае сюрпрызам будзе. Калі будзе толькі. Шкада, я вось паспадзявалася. Але і табе лепш не будзе, Зую. Ты яшчэ пашкадуеш, дзядуля праўду казаў. Вельмі ты спрытны. Ад такіх заўжды невядома, чаго чакаць, яны на ўсё гатовы, калі прыпячэ. Смолкни! Я праз чужую дурноту не хочу прападаць. Засыпаліся? А я пры чым? Ах, ты ўжо не пры чым. Але ж яна таксама не пры чым. І ён? Ну, я пры чым? Я сваім дапамагала, як магла. Я адмаўляцца не буду, няхай караюць мяне, я ўсё возьму на сябе, а ты ідзі. Ты ідзі заступіся за астатніх. Калі ты такі спрытны, калі ты сумленны чалавек, дапамажы такім жа невінаватым, як сам. Як гэта я дапамагу? Вось як. Вось ты які. Тады ўсё зразумела. Трус ты, або прадажнік. Не трэба так, дачка, гаварыць, чалавека крыўдзіць. Ну што ж, не так не. Ён праўду гаворыць. Якую праўду? Хіба вы не бачыце, ён спалохаўся. Ён прадае нас. Наступны ягоны крок на службу. Да немцаў! Смолкни! Нікуды я не пайду. І мне, можа, горш, як вам прыйдзецца. І змоўкні, бо я придушу тебе гэтымі руками. Ну, ты таксама цішэй, не грачыся. Дзяўчынку мы табе абражаць не дамо, вояк. Не трэба лаяцца, Юлечка. Сціхні, сціхні. Я лепш хацеў, як лепш для ўсіх. Зато і для сябе. Змоўкні, бо я тебе придушу гэтымі руками. Тихо. Што робіцца? Божачка, што гэта? Сапраўды, чаго ж сварыцца? Яшчэ на адной перакладзіне вісець будзем. Малевич, у канцелярію! Юлечка, тебе. Божачка літасцівая. Наступным падрыхтавацца Зуеву! Я не пойду. Я не могу. Чаму? Я не пойду, яны ўсё ведаюць. А гэта ўжо не мае ніякага значэння. Як же не мае? Як же не мае? Гэта ж... Тихо! Нехта крычыць, Юлечка, быццам яе голас. Катуюць, напэўна, бедная дзяўчынка. Нічога. Прыйдзе час, ганарыцца будуць. Такая маладая, глядзі, розуму колькі і смеласці. Божачка, не вытрываю я гэтага. Сэрца разрываецца на дробныя кавалачкі. Сцісні сэрца і цярпі. Добра, што нядоўга засталося. Ці ж гэта я не цярпела? Усё сваё жыццейка цярпела. Колькі ўжо нацярпелася, аднаму Богу вядома. І сцюжы, і голаду, і галечы. Колькі траўнічкаў ды крапівы паела. А колькі страху ды вайны гэта сцярпела. Ну што мне яшчэ сцярпець? Цёмнай вясковай бабе. Я ўсё сцярплю. Я і смерць сцярплю, толькі б мае дзеткі асталіся жыць. Для іх я ўсе пакуты адолею. Давайте мне яшчэ пакуту вірады. Давайте. Ну і паплач.
усё лягчэй стане. Я б таксама паплакаў, да слёз няма. Выплакаў усе свае слёзы. Мабыць, нам ужо нічога не змяніць. Хіба пасля нас што-нибудь зменіцца. Прыйдуць новыя людзі, разумнейшыя, чым мы. Болей сумленныя, можа. Яны ўжо разбяруцца ў нашым жыцці. Я так думаю, што павінна разабрацца. Бо як ж інакш? На што тады і жыць? Дзе тут барахло дзеўкі той? Гэта Юлечкі? Ага, во і світачка. Давай сюды. Навошта табе? Не дам, гэта і є світачка. Давай, ёй ужо не спатрэбіцца. Як? Забілі. Вы яе забілі. Капут дзеўцы! Што ж, так і будзем, як бараны, плесціся на шыбеніцы. Ім толькі гэтага і трэба, каб усе баяліся. А мы не спалохаемся, мы кінемся ў бойку. Людцы добрыя! Што ж гэта дзеецца? Забойцы праклятыя, завошта ж вы яе? Дзіця горкае! Давай вопратку. Не дам. Забівайце мяне, душагубы праклятыя, каб вам здохнуць, каб вам у сваёй крыві заглынуцца. Дай по-добраму, то применю силу. Ты продажны, ты яшчэ сілай палохаеш. Дзяўчынку забілі, а цяпер мяне. Ах вы гады, герынгі, эсэсы праклятыя! Дурная баба, молчать! Ах, подлые ваши души. И ты, кто народил вас, и Гитлер твой, каб ему на сине повиснуть. Побойся Бога, Харитон! Что ж ты робишь? Хіба можно старую так бить? А яна што? Хіба дазволена гэтак пра фюрера? Иуда. И есть Иуда. Кол ему горло твоему фюреру. И тебе тоже. И всем вам, фашисты! Что ты робишь, бандюга? Цыц, падла! Вось так і табе будзе. Думаеце, як пяткі, дык можна? Я вам покажу уласть. А то як будку, дык бояться, а пятки на не. Я вам покажу уласть. Сволочи! Сволочи! Кто сволочи? Все супраць мяне. Што ж цяпер рабіць? А што ж ты яшчэ хацеў зрабіць? Ужо нічога, ужо ўсё. А хіба я хацеў, так выйшла. І ўсё к д'яблу. Але чаму хіба я мала стараўся, мала зрабіў для радзімы? Дык чаму я павінен гінуць? Я хачу жыць, дзед! Хто жыць не хоча, понятное дело. Але ты сваё пражыў, а я малады. Чаму я павінен гінуць у свае 30 гадоў? Другога жыцця не будзе, яно ж у мяне адно, дзед! Одно. А думаешь, одно прожить просто? Ой, колькі ім пастак пастаўлен для чалавека. Толькі гляди, каб не улететь в якую. А памерці, дак яшчэ трудней. У вайну тым болей. Гэта нібы экзамен табе за жыццё. Вытрымаеш ці не? Ты его не вытрымаў. Значыцца, дарма і жыў. Як гэта дарма?
Як гэта дарма? Што я уломак які? Я выдатны чырвонаармеец. Старшиной быў. На фронте атаку один з кулямётам адбіў. Тут ад'ютанта ухлопаў. Хіба гэтага мала? А ў канцы вось заліку не здаў. Ах, дьявол. Неужо твоя правда? Выходить, однако, твоя. Что ж мне робить? Заблытаўся ты, Зуеў. Так, мабыць, заблытаўся. Ох, як недарэчна атрымалася, дико. Что я тебе пораю? Хоть перед концом не про себе, про инших подумай. Ребенок же у тебя расте. Як ему быть дитям отступника? Жах! Значит, что ж? Значит, помирать? Да иншего не застояться. Не застояться. Ну что ж, черт с ним. Все ровно видать. Але дудки, я еще потягаюся. Бо я еще на нечто гожуся. Ну скажи, ты старый, гожуся ж? Мабуть, годишься только... О, бачишь, гожуся. Я ж молодый, я спрытный, я дужий, я хочу жить. Хоть як-небудь, хоть на колени, хоть на бруху. Ой, Господи. Я хочу бачить свою дочушку Тонечку. О, Боже мой, вот такенечка я. А як яна усміхається, як у лади лапки гуляє, і Любка. Ох, Боже мой! Дядь, мне б только вырваться отсюда! Яны у меня еще бьются с людьми кора... Ох, их бы все равно сегодня завтра повесили. Так у чем же мой грех? Я! На выход! Не! Чему? Не пойду! Зуев! Я! На выход! Марш! Не! Староста! Матей! На выход! Ну, ось і ўсё. А чорт іх, усё адно паміраць. А я сваё ўжо аджыў. Шкада, што нам нічога ўжо не змяніць. Але пасля нас зменіцца. Прыйдуць новыя людзі, разумнейшыя, чым мы. Болей сумленныя. Яны ўжо разбяруцца ў нашым жыцці. Я так думаю, што павінны разабрацца і ў нашых памылках таксама. Бо як ж інакш, на што тады і жылі? Божа, памажы памерці чалавекам. На канале «Культура» прагучала радыёверсія спектакля Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы «Апошні шанс» па аднайменным творы Васіля Быкава. Ролі выконвалі народныя артысты СССР Віктар Тарасаў, Геннадзь Аўсяннікаў, Галіна Макарова і Леонід Рахленка, народныя артысты Беларусі Марыя Захарэвіч, Мікалай Кірычэнка, Павел Кармунін, Валянцін Белахвосцік, заслужаныя артысты Рэспублікі Беларусь Ніна Пескарова, Уладзімір Кудрэвіч, акцёры Анатоль Мазлоўскі, Уладзімір Кінкамінскі і Юрый Лясны. Рэжысёр-пастаноўшчык спектакля народны артыст Беларусі Валерый Раеўскі. Рэжысёр радыёверсіі Соф'я Гурыч. Гукарэжысёры Александр Гіль і Эдуард Мартэнс. Рэдактар Уладзімір Мехаў. Год запісу 1976. Сябры, у наступную суботу запрашаем слухаць першую частку радыёверсіі спектакля «Таблетку пад язык» па п'есе Андрэя Макаёнка.
А на сёння эфірны час скончаны. Ранейшыя выпускі пераслухоўвайце на сайце www.radiokультура.by. У сацыяльных сетках дзяліцеся, калі ласка, уражаннямі. Да сустрэчы.